Машины будучыні, якія вырашаюць праблемы сённяшняга дня. Мінская вобласць на тыдні прэзентавала магчымасці струннага транспарту. Так званыя юнібусы і юнібайкі рухаюцца над паверхняй зямлі. Іх максімальная хуткасць разлічана на 150 км в гадзіну, але ў перспектыве іх плануюць разганяць да 350. Інавацыйныя распрацоўкі тэсціруюць недалёка ад Маргінай горкі, дзе ўзводзяць эка-тэхнапарк. Уже сёння беларускім струнным транспартам цікавяцца азиатские краины. Мы работаем по сейчас двум направлениям. Это перевозки в городе, перевозки от города к городам-сателлитам и грузовые перевозки для добывающих компаний. Например, это перевозка угля, перевозка железной руды. Также сейчас в планах мы еще хотим взять направление контейнерные перевозки, потому что это, конечно, огромный рынок отдельный для портов. 1 ліпеня тут жа у Марынагорскім эка-тэхнапарку пройдзе экафест, які збірае удзельнікаў з розных краін.